Я пошла туда. Все решаемо. Добрый день. Радио Свобода пачынае жывую трансляцыю з плошчы Незалежнасці ў Мінску. Мы знаходзімся ля дома ўраду, дзе ў будынку размешчана цэнтральная выбарчая камісія, якая ў апошнія дні стала такім цэнтрам, напэўна, палітычнага жыцця краіны, таму што пачала прыём ініцыятыўных груп ад кандыдатаў кандыдаты, скажем так, кандыдаты ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь. Вось праз літаральна 15 хвілін тут пачнецца такая імправізаваная на прыступках дома ўраду прэс-канферэнцыя Міколы Статкевіча, таксама ягоных прыхільнікаў, якія стварылі такую агульную, можна сказаць, групу кандыдатаў пратэста. Вось частку з іх сёння ўжо не зарэгістравалі афіцыйна. Лідія Ярмошына пра гэта паведаміла, і вось не зарэгістраваны гэтыя кандыдаты, іх, калі не памыляюся, 9 чалавек, таксама сам Мікола Статкевіч, які літаральна 10 хвілін таму пайшоў у будынак ЦВК рэгістраваць у якасці кандыдата у кандыдаты ў прэзідэнты сваю жонку Марыну Адамович. Вось яны тут правядуць такую прэс-канферэнцыю, раскажуць пра свае далейшыя дзеянні, ну, і мы іх паслухаем. Вось частку з так званых кандыдатаў пратэсту вы можете бачыць каля будынку. Зараз папрашу аператара іх паказаць. Гэта людзі, якія часткова толькі вядомыя шырокай публіцы. Большасць з гэтых імёнаў ніколі раней не гучала нават на старонках недзяржаўных СМІ. Агулам каля 30 чалавек называюць сябе кандыдатамі пратэсту, і гэтыя 30 чалавек падавалі дакументы ў якасці, каб зарэгістраваць свае ініцыятыўныя групы. Вось вы бачыце, Мікола Статкевіч сваёй жонкай Марынай Адамович выходзіць зараз з будынку дома ўраду, дзе, паўторуся, размешчана цэнтральная выбарчая камісія. Зараз мы паслухаем, што Мікола Статкевіч гаворыць. Ну, я не ведаю, мы не пытались, але я боюсь, что как это не было из-за того, что она позбегала контакту с прессой. Так, кандидат черговый, кандидат протеста Марина Адамович. Вот, зараз мы размовляем с пані Мариною. С пані Мариною, добрый день. Скажите, вы подали документы на регистрацию инициативной группы, а навошта вы это зрабілі, чаму? Ну, я думаю, что наша стратегія дастаткова вядома. Мы дзейнічаем усе ў рамках агульнай стратэгіі. Мы хочам дамагчыся свабодных, справядлівых выбараў. Дакладней кажучы, перамены ў этой краіне, якія за сабой ўжо аўтаматычна мусяць пацягнуць свабодныя, справядлівыя. Раскажыце нам крыху гледачам нашага стрыму, як праходзіць працэдура падачы, як это выглядае? Яна праходзіць вельмі, я б сказала так, будзённа і вельмі мала падобна на, скажем так, законную юрыдычную працэдуру, таму што вот сюды ў хол выходзіць супрацоўнік, а дакладней кажучы, невядомы чалавек, які запісвае у блакнотик прозвішчы патэнцыйных кандыдатаў і забіраю іх дакументы. Ні распіскі, ні нумара рэгістрацыі, ніхто нам нічого не дае. То бок Лідзіі Міхайлаўны вы не бачылі? Лідзію Міхайлаўну мы не бачылі. Я вельмі спадзяюся пабачыць яе 16-та. Так, разумею, вы адзін з тых кандыдатаў пратэсту, правильно? А колькі у агулам кандыдатаў пратэсту? Было ўжо пададзена 27, сёння яшчэ 3 альбо 4. Гэта каля 30 чалавек, так? Так, 30. І сёння, калі не памыляюся, частка з іх ужо адмовіла. Адмовілі па абсалютна вар'яцкіх прычынах, якія не маюць нічога агульнага да закону. У іх агульная ініцыятыўная група закон, як вы разумееце, гэта дазваляе. А у вас таксама гэта агульная ініцыятыўная група? На гэты раз мы падрыхтавалі так званую жалезную групу, то бок мы за 2 гадзіны абтэлефанавалі і сабралі звесткі людзей. Іх каля 170 чалавек, 170 эпізодкі плюс-мінус 1-2, якія гарантавана пацвердзілі
заявили свой удел у инициативных группах кандидатов протесту и готовы отстаивать свое волевыявление на любых инстанциях. І калі будзе вядома пра рэгістрацыю альбо не... Повинно быть ведомо. Гэта заўтра, значыць, так? Это люди По сутности так, 16, так, 16 заявок. Дякую вам вялікі. Марына Адамович, адна з кандыдатак пратэсту. Зараз мы бліжэй да Міколы Статкевіча падсунемся. Так, нельга сорвать шляхом бойкота выборы это неіснуючие. Нельга сорвать тое, чего нема. Все равно будет 85% явки, 85% за Лукашенко. Але этот цирк, подчас этого цирка Лукашенко мусит давать нам некую махчимость свободы. Збирать подписы, на улицах у тым ліку проводить некую агитацию. И мы вырашили вот самым первым месяцем особливо, он самый вольный, потому что инициативную группу зарегистрованную нельзя снять регистрацию. Скористаться. Мы показали это на нецікавой нікому парламентской кампании. 20 митингов было подрихтовано и проведено по всей Беларуси. Там, от 30 там, до 350 человек там, колькостью. Але мы прокачали эту ситуацию. И зараз мы снова працуем по этому плану. Тому мы разумели, что будет супротивостояние, что будут кандидатов шантажевать, арестовывать, брать. Тому мы с запасом 30 кандидатов. Ну, на жаль, ну, на свободе засталося 26 кандидатов по протесту. Группы подадены. Уже почалися адмовы, тому что у межах закона улада не могла нас спыніць. Яны выйшлі за межы закона. Яны пачалі тэлефанаваць сябрам ініцыятыўных груп, там, пагражаць, а што будете делать, это сабе. Яны не маюць права, это не іх прерогатывы. Яны раздалі прыватныя дадзеныя, ім давераныя. Спадарня Ермошина раздала усім чыноўнікам по ўсёй Беларусі. Это грубое нарушение правоў чалавека, это будзе асобны іск у суд на яе, каб зафіксаваць это нарушение. Але тым не менш людзі або казалі, пыталіся прозвішча, хто тэлефануе, ты адразу клалі слухаўку, мабыць, паставіўшы мінус. Або казалі так. Я упэўнены, что это группа 540 человек универсальная, бо моя 3000. Мы з эту группу рабілі шляхам апытання маёй и плюс там невялікага добору праз интернет. Так вот люди подтверждали, и там ну явно там 300 человек, при минимуме 100 там уже гарантовано подтвердили. Тем не менее, спадарня Ермошина нават не стала чакаць, они объявили, что группа несапраўдная, и они не дали нам выніку проверки, хотя повинны неоткладно их представить. Мы до этого их не маем, как подать иск у суд. Вот. И по сутности, плюнувши на свой типа закон, показали, накольки они боятся протеста. И одиное, чего они боятся, это протеста. Дагэтуль я воспринимал спадарню Ермошину как такую, ну, круху там, простоватую тетку с Бобруйска, якая любит поговорить по телевизору, и все. Никакого злочинства там, кроме этого, что она покрывала все махинации, за ее не было. Она завсёды могла в суде сказать, когда влада поменяется, а что тут такого делала? Мне приходили из областных избиркомов с цифры, я просто суммировала. И вот, ну, что ей предъявить, кроме телевизора? Но учора, сёння, упершыню было, яны утягнуты в криминальные справы. Здійснено кримінальне злочинство, фальсифіковано, по сутності, право зареєструвати ініціативну групу, незаконно позбавлені люди, да ще дадено їх, передадено кому не угодно. Это уже криминал. Тут уже просто позбавлением стажа и потребование вернуть заробки за шкодную деятельность, за шматгодовую, уже не обойдется, уже криминал. Спадарня Ермошина, вы приплыли. Скажите, что вы будете робить, коли нікого не зарегиструють з вашої групи? 8 кандидатов з этой универсальной группы не зарегистрированы. 9 до Руси. Я лечу Ермошина. Его была наша группа. Цалком только наша группа. 540 человек. Я, скажем так, ну, думаю, что иллюзия внимания, вы так само, 2900 с нечем группа, собрана еще осенью, там, круху дополнена зараз. Это там судимость. Теперь, что мы робим? Мы, ну, коли не почали эту гульню, у свет интернета, ну что ж, мы, давайте погуляем. Зараз мы сформовали, литерально за несколько годин, кого знайшли, знайденных, железных, людей, группу 170 человек. Зараз 3 кандидати є подали вже. Це ті, які кожну чергу подають. Кожен з цих людей готовий написати заяву у суд, виступити, написати відео,
заявить где завгодно, что так, я подписывался, я всіх этих кандидатів протесту підтримовую. Але ми розуміємо, що коли команда дадена, коли вже почали злочинство здійснять, то це буде протягнуто. Далі, один наш кандидат зареєстрований, Владимир Непомнящий. Але до його там, він з ОГП, не з нашої команди, його коаліція БНК Грозинська рекомендувала. І він не здолів розібратися в Телеграмі, висвітлився на огульну групу, до себе не взяв. Його вельми маленька група, переважно гомельська. Гомель протестом буде забезпечений. Але у нас є маса других можливостей, про які я не кажу, протягнути цю стратегію. Нема проблем. Как бы этой стратегии мы не могли реализовать, Лукашенку треба було заарештувати тільки одного кандидата, групу, самого себе. Але уже не так. У нас уже є можливості. Я не буду зараз казати, які. У нас уже є 123 сябри ініціативних груп наші, з нашої ініціативної групи огульної, які отримають посвідчення. Нам хватить. Є ще інші кандидати. Решті-решт є партійні сябри ініціативних груп. Ми не будемо звертатися там до деяких там людей, які гуляють у праймерс. Ми звернемося, наша регіональна коаліція, вони всі там. Ми організуємо протест по всій Білорусі, як і казали. Ці вірите в ефективність і нормальну організацію цього протесту в умовах пандемії? Що ви будете робити і як ви будете це організовувати? Ведаеце, у нам завсёды нешта замінає. От беларусам завсёды нешта замінає змагатися з режимом. Страшно, дітей нема чим кормити, там, працю згублю. Зараз так, пандемія, так страшно, так небезпечно. Олег, это вольный выбор вольных людей. Мы не робим так, як Лукашенко, примусом на свое шоу, как потешит свое самолюбство, загонять людей на парад, заборонивши им одеть маски. До нас приходять, і вчора прийшли тут 300 чоловік, 250-300, не ведаю, ми по фотоздимкам лічили, вчитися лічити так само, сподари журналісти. Так от, це прийшли вольні люди, вони розуміли весь риск, вони вибрали, тому що Лукашенко горша біда, ніж коронавірус. Тому що ми не ведаємо, що з цим коронавірусом буде далі, що буде горш. Тому що не про сотні тисяч, коли дойде питання заражених, а про мільйони. Зараз є, поки машина, люди готові ризикувати, тому що розуміють, далі край. Це вибір вольного чоловіка. Але тут є маленький бонус. Коли ми, як кажуть, безмовно, ми закликаємо усіх приходити у масках. Але коли чоловік приймає маску, він не тільки помішає ризику захворіти для себе і інших заразити, він помішає ризику звичайну, традиційну, бути сфотографованим, заснятим міліцією і так далі. Так що так на так не отримується. Не шукайте тих, хто не може змагатися, хто боїться, хто не має можливості. Не шукайте собі оправдання. Змагатися за свободу треба тут і зараз. Свобода не буває без ризики. Ці готові ви до того, що влади почнуть масово затримувати ваших прихильників? Ми готові до всього, але, ведаєте, моя мета завсюди в такій ситуації примусить платити владу як мога більш високий кошт за високу ціну, за будь-які свої діяння. Коли під час виборів Лукашенко буде на легальних пікетах виборчих по збору підписів затримувати сябрів ініціативних груп легальних, то він може одразу не проводити ці вибори, це свій спектакль. Хай одразу видає указ, призначаючи президентом пожизненно. І сутикається з обструкцією не тільки міжнародної супольності, а усіх ближайших сусідів і союзників навіть. І тоді поглянемо, чим він буде кормити свою зграю, а голодна зграя може сожрати. Але що ви будете робити, коли почнуть затримувати людей? Я думаю, що в ситуації ризики, коли починаються арешти, кожен вибирає свій шлях. Мой шлях, я можу казати тільки за себе, я вибрав свій шлях. Я хочу, щоб моя країна заховалася, щоб вона була вольною і нормальною. І я думаю, що
З кожним часом, я бачу, буде більш послідовників. І їх уже більше і більше. Поглядіть, що відбулося вчора. Масові арешти, наганяють страху, там, кілька арештованих. По сутності за те, що прийшли на стрім до журналіста. Не прихильники вообще моего, Темлюку і наші, там, сказати нечто, ну, така ще можливість, так? І прихильники так само, різні люди, і їх сажають. І от в цей самий час 300 чоловік приходит не на Недельную Украину, не на стрим, приходит у центр Минска на Головную площадь, приходит сюда и становится тут. Добре, Ось, послухайте это нас приклад. Прокопова. Я ведаю только один сродок перемогчи страх. Это приклад и тренировка. Я это роблю. Теперь увесь час меня пытаются про некие планы, скажем так. Вот я план один озвучил, протест это самый массовый на пикетах. Бачите, что зробили законно вилученими кандидатами. Без ніяких машинностей. Ну, ніколи не було такого, як це Турбаркан перевіряв склад, телефонував комісію. Але огульний план, стратегія є. Конкретне моє діяння я вам не скажу. Коли прийде час до їх, на кожне діяння у нас підрихтовано буде своє конкретне. Я ж вчора не сказав, що буде ця железна група, що будуть додаткові кандидати. Все буде відомо. Але одно скажу. Ми скористаємося ровно гэты легальний протест. І коли Лукашенко буде порушати правила зареєстрованих ініціативних груп прави, то лепше він одразу хай забуває про кредити, про допомогу. І кожна бабуля у вёске буде ведати, що він не сапраўдны президент. Что это все мухлёж, что вот або лепш хай ідзе один на эти выборы, региструе одну свою ініціативну Ці групу. готові ви долучитися до команди інших кандидатів? Я закликаю других кандидатов долучиться до нашей борьбы, до нашей команды. Ви особисто не будете ні до кого долучитися? Я ще раз скажу, ми ведемо боротьбу за сумленні вибори. Всі кандидати, я вам повторяю ще раз, які кажуть, що от я кандидат, сильний, давайте голосуйте, вони просто або не розуміють, що роблять, або кривять душою. Питання в владу Білорусі не вирішається праз вибори. Мирний шлях – це мирний, масовий, довготерміновий протест. Коли серед їх знайдуться ті, які готові удільничати у гэтым, хай приходять. Ми будемо робити це разом. Не треба там нехто до некого долучився. Давайте будемо разом змагатися за сумленні вибори, а потім на сумленних виборах народ отримає можливість вибрати того з нас, хто захоче пойти на ці вибори ще. Добре, як ви бачите ось гэты сам протест? Тобто, що його мусить стимулювати, що мусить стати причиною і як він мусить бути зреалізований, що мусить бути зроблено для того, щоб він перемог. Ну і реакцію влади. Так, нагадаю, ми ведемо живу трансляцію з пляцовки для Дому Ураду на площі Незалежності в Білорусі, де зараз Микола Статкевич і шераг його прихильників зібралися виказати свій протест супроти нереєстрації групи ініціативних груп по вилученню кандидатів протесту, так званих. Ось, учора так само тут відбувалася подобна акція. Ось там було значно більше людей, сьогодні ми бачимо менше. Так само бачимо, що люди мають на собі значки або партії, або так, менавіта гэтыя значки кандидат протесту. Сёння, так само нагадаю, што сёння, менавіта сёння, ось літаральна праз некалькі десяткавых хвілін скончыцца тэрмін падачы дакументаў на рэгістрацыю ініцыятыўных груп. Неабходна гэта зрабіць да 19:00 15 траўня. Ось, пасля чаго выбарчая камісія, цэнтральная выбарчая камісія пачне разглядаць усе дакументы і рэгістраваць ініцыятыўныя групы па вылучэнні кандыдатаў. Сёння ўжо стала вядома, што каля 10 ініцыятыўных груп не было зарэгістравана. Большасць з іх гэта акурат ініцыятыўныя групы так званых кандыдатаў пратэсту. Таксама не была зарэгістравана сёння ініцыятыўная група па вылучэнні ў якасці кандыдата
у прэзідэнта Рэспублікі Беларусь блогера Сергея Ціханаўскага, які знаходзіцца за кратамі. Наколькі тут, ужо тут на месцы, я сёння даведаўся, будзе яшчэ адна спроба падаць дакументы на рэгістрацыю ініцыятыўнай групы Ціханаўскага. Яго жонка в якасці давернай асобы спрабуе ўсё ж такі зарэгістраваць ініцыятыўную групу па вылучэнні свайго мужа. Ось бачым групу Произошло то, что активистов. избирательный комитет в лице Ермошиной Лидии Михайловны отказался регистрировать мою инициативную группу Гречишникова Александра Валерьевича, лидера группы протеста Николая Статкевича. И на формальных причинах, не представив никаких доказательств, они сказали, что якобы люди из инициативной группы отказались от того, что они действительно собирались участвовать в выборах президента Республики Беларусь и собирать подписи. Им ясно было сказано мной, этому есть видеоподтверждение, что докладчик от лица Центральной избирательной комиссии не предоставил никаких доказательств, что действительно кому-то звонили, что действительно звонили по номерам, которые принадлежали якобы гражданам из инициативной группы. Но эти все доводы были, так сказать, стороной обошли, и Лидия Михайловна сказала, что ее все устраивает, она сама устанавливает правила, и она сама будет делать и говорить то, что она хочет. И так, как она решила, так оно и будет. Поэтому я здесь, чтобы лично засвидетельствовать, что я являюсь участником инициативной группы следующих наших товарищей, которых мы сейчас будем подавать списком в качестве претендентов, участников протеста, претендентов на пост президента Республики Беларусь. Хорошо, спасибо большое. Спасибо вам. Хотите что-то еще сказать для тех, кто сегодня не смог прийти? Если и дальше нас начнут заворачивать и макать головой в тряпку половую, то мы дальше с каждым днем будем жить все хуже и хуже. Граждане, люди, товарищи, родные мои, хватит бояться. Не надо бояться вот этого всего. Если Лукашенко останется еще на следующие 5 лет, он и так уже половину Родины продал. Он продаст все остальное. И жить хорошо будет только его Коленька, Витенька, Димочка и девочки, которые рядом с ним бегают и на роликовых конечках сейчас катаются по резиденции, по Острашицкому городку. И хватит за наш счет кормить своих незаконно рожденных детей, хотя он официально находится в браке. Давайте мы всех своих незаконно рожденных детей соберем в самолет, посадим и к Си Цзиньпину на поляночку кататься, отдыхать и веселиться. Я думаю, это будет честно. Хорошо, спасибо огромное. Спасибо. Перед Домом Ураду. Ось редактор трансляції мені вже підказала, що жонка блогер Сергія Ціханаўскага змогла падаць дакументы на рэгістрацыю ініцыятыўнай групы, але гэта ініцыятыўная група будзе збіраць подпісы за вылучэнне самой яе у якасці кандыдата ў прэзідэнты, а кіраўніком штабу яе якраз прызначаны муж, это сам блогер Сергій Ціханаўскі, які, нагадаю, знаходіцца за кратамі зараз у тимчасового ўтрымання ў Магілёве. Ось він був асуджений тиждень тому на 15 суток і пакуль яшчэ адбывае свой тэрмін. Нагадаю, што выбары прэзідэнта Рэспублікі Беларусь былі, дата іх была прызначана роўна тыдзень таму, у пятніцу 8 траўня, і адбудуцца згодна гэтым рашэнню адбудуцца выбары ўжо даволі хутка, 9 жніўня прызначаны дзень галасавання. Гэта першы тур, і калі ўзнікне такая неабходнасць, то другі тур адбудзецца 30 жніўня, менавіта ў дзень народзінаў дзейнага кіраўніка краіны Александра Григорьевича Лукашенка. Ну, другі тур выбараў прэзідэнта ў Беларусі адбываўся пакуль толькі адзін раз. Таму калі сёлета такая з'ява здарыцца, то это будзе другі раз у гісторыі.
Ось ужо ще больш людзей тут, ще больш кандыдатаў пратэсту. Бачу, Ольга Мікалайчык з'явілася таксама, якая ініцыявала гэту прэс-канферэнцыю, гэты сход. Таксама падала дакументы. Таксама з'яўляецца адной з паплечніц Міколы Статкевіча, але у якасці кіраўніка штабу ініцыятыўнай групы Ольгі Мікалайчык у нас пазначаны не Мікола Статкевіч, у адрозненне ад большасці іншых кандыдатаў. Агулам, нагадаю, каля 30 чалавек называюць, якія падалі дакументы аб рэгістрацыі сваіх ініцыятыўных груп, называюць сябе кандыдатамі пратэсту, падтрымліваюць Міколу Статкевіча, якога на пачатку нашай трансляцыі можна было бачыць яго рэзкія выказванні. А цэлым ужо больш за 40 чалавек падало дакументы на рэгістрацыю сваіх ініцыятыўных груп. Ну і частка з іх ужо зарэгістраваная. Пад нумарам 1 зарэгістраваная ініцыятыўная група Александра Лукашэнкі. Таксама Олега Гайдукевіча сёння зарэгістравалі, шэраг іншых асобаў. Як плануецца, ужо заўтра рэшта ініцыятыўных груп можа быць зарэгістраваная. Нагадаю вам пра правілы падачы дакументаў рэгістрацыі. Кожны з патэнцыйных кандыдатаў павінен сабраць як мінімум 100 чалавек, якія падпішуцца пад згодай працаваць у яго ініцыятыўнай групе. Вось, і у выпадку рэгістрацыі гэтай ініцыятыўнай групы ўжо яе сябры, яе ўдзельнікі маюць права збіраць подпісы для рэгістрацыі свайго кандыдата у якасці кандыдата ў прэзідэнты. 100 000 подпісаў неабходна сабраць, і гэтая працэдура ўжо па зборы подпісаў можа пачацца з наступнага тыдню. Никто нам не звонит. Она сказала, что поэтому мне скинули. Сказали, что можно персональный. Я могу запросить. Зараз так. Зараз давайте я спробую подвести до Вероніки. Зараз мы падыдзем да ініцыятаркі сходу Ольгі Мікалайчык. Спадарня Ольга, добрый дзень, Радыё Свабода, жывая трансляцыя. Раскажыце, ласка, нам крыху больш пра эту так званую жалезную ініцыятыўную групу. Што гэта такое? Мы вымушаны былі зрабіць новую ініцыятыўную групу, бо тую брутальна, глумліва зарэзалі, пазбавіўшы права выбараў і кандыдатаў, і беларусаў увогуле, і народ. І таму мы стварылі жалезную групу, бо так жалезна гарантавана тыя людзі, якія зараз трымаюць у руцэ слухалку і адкажуць на тэлефонны званок з ЦИК і пацвердзяць, што это дабрачынны ўдзел у ініцыятыўнай групе. Там мы просто за полдня собрали, разумеете, это мы молодцы. А што гэта за людзі? Гэта наши прыхільнікі, знаёмыя, тыя, хто, які ў той групе, тыя, хто в нас поверили, тыя, хто паплечнікі наши сталі с нами поруч і готовыя змагацца за свабоду і незалежнасць сваёй радзімы мірна на вуліцах Мінска, легальна. Яны і будуць это рабіць, і мы будзем это рабіць. Мы не сыдзем. Мы знойдзем варыянты стаяць на вуліцах краіны у мегаполісе легальна. І нашыя паплечнікі, людзі, якія ў нас поверили, якія веряць у закон, у справядлівасць, яны будуць стаяць разам з намі. Мы не сыдзем. Сыдзе Лукашенко. А вось хочу удакладніць, гэтая жалезная група так званая, яна толькі у вас, альбо у Марыны Адамович, альбо гэта адна група для шэрагу кандыдатаў? У нас агульная група жалезная для тых, каго яшчэ не зарезалі глумліва, каго яшчэ ёсць шанец патрапіць у кандыдаты. А колькі такіх кандыдатаў на дадзены момант? Усяго было 24 мінус 8 зарезали Тихановскага. Вчора было 26. 26 мінус 8. Плюс зараз уже 30. Уже 30, вось. А зараз 30 мінус 8, это 22, і мінус Тихановский один. Сам. І ўсе дакументы на іх былі пададзеныя, так? Конечно, я сама асабіста ходила, все было аккуратненько. Кандидат протеста не лічить особо. Особно лічим жонку, яка... Ну, значит, 21. Значит, 21. А калі стане вядома пра іх рэгістрацыю альбо не рэгістрацыю? Яны ўчора ўсе падаліся, то бок на працягу 5 дзён. Апошні тэрмін 19 число. Вось гэта ініцыятыўная група
новая жалезная под гэтых людзей. Жалезна гарантаваныя людзі. А якімі будуць вашы дзеянні, калі і рэшту вашых кандыдатаў, нягледзячы на гэтую жалезную групу, таксама не зарэгіструюць? У любым выпадку, я яшчэ раз кажу, у любым выпадку мы будзем рабіць мірныя пратэсты по ўсёй краіне, і мы верим у спадара Статкевича, мы будем усе разом выступать, то бок гэта ничего не зменит. Шкада, конечно, часу, шкада высілкаў, што мы все ж таки палову гады рабілі справу, каб падаць групы і каб все ж таки праграму сваю стваралі дзеянняў, так? Ну не зарэгістравалі, пойдзем пункт Б. Будет просто не кандыдатская у нас кампанія. Заяву вы не написали? Зараз напишу. Там 10 хвилин засталося. А, здесь 10 хвилин засталося, я вибачаюся. Так, вось пачулі мы яшчэ больш падрабязнасцяў пра кампанію кандыдатаў пратэсту. Ольга Николайчик, патэнцыйны кандыдат прэзідэнта, пайшла яшчэ штосьці падпісваць. 10 хвілін я засталося да закрыцця цэнтральнай выбарчай камісіі. Чему им отмовили? Им это не дали. Сказали, приходится завтра. Ярошина сказала, что, короче, она... Зараз падыдзем яшчэ да аднаго з кандыдатаў. Это через Верховный суд потребует. Но согласно избирательному кодексу, они обязаны предоставить кандидатам, результаты проверки. Поэтому мы написали заявление, и они должны предоставить не просто отчитаться, там конкретно написано предоставить результаты проверки. И они их просто отмовились вам показать? Она сказала, обращайтесь в Верховный суд вам у нас затребует. И она сказала, что, это я, и мы решаем здесь что. На что я сказал, что вообще-то закон должен решать это. Таким чином, яны нават, что они там напровірали, что не дают материала проверок. Валентин написал заяву, каб ему зарегистрировали, каб ему эти материалы дали. Зараз усе кандидаты, яким отмовлено, пишут, пока застался час, эту заяву. Бо их подманули. Им сказали, приходите завтра в 10, и мы вам отдамо. А теперь высветляется, что это про суд. Это прямое порушение нават ихнего галимого выборчего кодекса. Бачите, что робится. Уже, нават свои правила вашивые, как не використовують. У них немає аргументу супроти наших діянь, тому вони беруться залом. Ну, хай. Скажіть, а от кількістю людей, ось, наприклад, сьогодні ви задоволені, ці є які потенціали? Якою кількістю? До прес-конференції журналістів? Ну, я не ведаю, хто хотів журналістів прийшов. Ні, звичайних людей. Ведається до прес-конференцію звичайні люди. Учора, я думаю, для першої акції, після того, як відбулися такі протести у центрі города, 250-300 чоловік, лічили, даруйте, по фотоздимкам, по головах спеціально. Коли прийшло, то це просто супер. Це, значить, у людей воно накипіло. Это перший тільки крок. Далі чому таке відбувається? Лукашенко розуміє, некілька легальних протестів, і воно почне вибухово рости. Тому він хай ламає свій балаганчик, і видає указ пожиттєвим. А ми вже будемо думати, як цим скористатися. Добре, дякую. Дякую вам. Да, Николай, про Никляева спрашивают, что там с Никляевым, будет он выдвигаться или нет? На жаль, у Владимира Прокоповича його отручували. Свої риторики. Так, нагадаю, ми знаходимося зараз на площі Незалежності ля будинка Дому Ураду, где просто заканчивая сегодняшнюю свою працу Центральная выборчая комиссия, заканчивая процедуру принятия документов на регистрацию инициативных групп. Это такі перші, напевно, етапи виборчої кампанії, які ось літарально гэтай хвилини скончаються. У наступні 5 дзён ЦВК Лидия Михайловна Ярмошина будуть приймати рішення про реєстрацію або не реєстрацію ініціативних груп. Больш за 40 ініціативних груп і 40 потенційних кандидатів президенти подали документи. Агулом, каля 30 з їх, це так звані кандидати протесту, поплечники Миколи Статкевича. І ось сьогодні вже стало відомо, що частка з їх не зареєстрована, як мяркує господар Статкевич, по надуманих причинах. У більшості з гэтых кандидатів агульна ініціативна група. І ось як сьогодні, у першій половині дня,
паведаміла Лідія Ярмошына. Супрацоўнікі Цэнтральнай выбарчай камісіі абзвоньвалі асабіста людзей, інфармацыя пра якіх была пададзеная у спісах ініцыятыўных груп паплечнікаў Статкевіча. І вось частка з гэтых людзей паведаміла супрацоўнікаў ЦВК і нават асабіста Лідзіі Ярмошынай, што яны не маюць дачынення да кандыдатаў пратэсту. Вось на падставе гэтай ім было адмоўлена ў рэгістрацыі. Таксама, нагадаю, у рэгістрацыі было адмоўлена гомельскаму блогеру Ціхановскаму. Вось на той падставе, што ён не асабіста падаваў дакументы, не было асабіста яго подпісу на заяве. Вось, і літаральна некалькі дзесяткаў хвілін таму жонка Ціхановскага падала дакументы на рэгістрацыю ініцыятыўнай групы на сваё вылучэнне. Вось паглядзім у бліжэйшыя дні, даведаемся, што з гэтага атрымаецца. Учора літаральна вось у гэтым месцы прайшла такая першая акцыя прыхільнікаў Міколы Статкевіча, прыхільнікаў яго мадэлі ўдзелу у выбарах. Тут сабралася 250, напэўна, чалавек. Як ужо агучыў сам Мікола Статкевіч. Сённяшні сход, это, як анансавалася, найбольш такая прэсавая канферэнцыя, каб абазначыць свае далейшыя дзейнасці і расказаць пра сітуацыю з нерэгістрацыяй кандыдатаў. Нас мы спрабуем яшчэ пагаварыць з кімсьці, напэўна, з актывістаў, спытацца вось у выніку, што ж яны тут робяць, якім чынам плануюць удзельнічаць у выбарах. Добрый дзень. Добрый дзень, жывы эфір Радыё Свабода. Скажыце, ласка, хто вы, што вы тут робіце зараз? Ну, я человек, и могу свое имя назвать, но, в принципе, это абсолютно не имеет значения. Вы так само удзельнічаеце у кампаніі выбарчай, так? Ну, можно сказать и так. Я не высовывался как кандидат, але удзельнічаю. Але удзельнічаеце ў ініцыятыўнай групе кагосьці з кандыдатаў пратэсту, так званых? Менавіта кандидатаў пратэсту. А вы першы раз удзельнічаеце ў выбарах? В выборах? Не, конечно. Не першы. А чаму вырашылі вось на гэты раз больш 30 кандыдатаў пратэсту, яшчэ там больш за 10 іншых кандыдатаў? Чаму вырашылі менавіта да Міколы Статкевіча далучыцца да яго кампаніі? Ну, щиро кажучи, в принципе, я подписываю за своего сябра, за своего кандидата. Ну, это практично выпадково было. Потому что, в принципе, сенс этих деяний, это великое питание, что за того будет, и будет это иметь некую користь чи ні. Просто бавлення часу. Хто може, хто хоче, той може прийти, поудзельнічати. Ви не поділяєте оптимізму господаря Міколи? Ну, напевно. Хоча от не веду зараз, про що ви конкретно говорите, про який оптимізм, але напевно ні. А вже відомо, що почалися затрыманні актывістаў у рэгіёнах, затрыманні людзей, якія проста прыходзяць на сустрэчы з тым жа блогерам Ціхановскім. Вось вы не думаеце, што для вас таксама удзел у тых выбарах можа скончыцца нечым падобным? Ну, все можа быць. Дагэтуль як бы пакуль што праносіла, все можа быць. Такого страху няма, ну што тут страшного. Такая небяспека вас не адштурхоўвае пакуль? Ну так. Просто, зразумела, чым больш людзей, тым лепей, в этом удзельнічаць. Может быть, будзе нейкі резонанс, хоць невялічкі. Яўна ён будзе. Так што нічого, ніякае дзеянне не застаецца без, як хвалі па вадзе ідуць, так і тут не застаецца без наступстваў. Так што... Апошняе бліц-пытанне. Хто пераможа на выбарах 9-го? Хто пераможа калі? 9 жніўня на выбарах. 9 жніўня. Ну, я думаю, мы ведаем, так. Напэўна, ён, не знаю, можна сказаць, ён выйграе, але не пераможа, я думаю, так. Но будзе проста ізноў прозвішча запісана ў тых спісках, машына будзе задзейнічана. І, в прынцыпе, напэўна, той жа вынік. Пытанне, які будзе резонанс зножа, ці будуць выступы, ці будуць страйкі. І в прынцыпе, яны зараз самі становяцца ўлады на граблі, таму што калі б яны зарэгістравалі хоць некаторую частку кандыдатаў пратэста, то была б меншая незадаволенасць. Самая, мне здаецца, вялікая памылка — гэта не регистрация Тихановского. Потому что
народ, які бы-нибудь Ціхановський, чий кандидат, кого він представляє, але просто народ у масах ведае, хто такі Ціхановський і канал «Страна для жизни». Тому гэта іх памылка. Бо яны самі ўлады падаграюць зараз сітуацыю перед выбарамі. Дзякую вялікі вам за меркаванне. Нагадаю, вядзем живую трансляцию за площадь Незалежности для Дома Ураду. Мы находимся тут. Мы будем жить кандидаты до тех пор, пока протесту. мы будем бояться. Прихильники Миколы Статкевича собрались, чтобы рассказать про свое ставление. Мы ничего не сможем достичь и добиться. Не регистрации частки з їх. Ми бачимо з вами ще, напевно, групу кандидатів, які тут знаходяться у вельми цікавій символіки. Зараз спробуємо з ними поговорити. Добрий день. Живий ефір «Радіо Свобода». Скажіть, будь ласка, ви подавали документи на реєстрацію? Представтеся, хто ви? Вы хотите большое развернутое интервью? Ну, такое блиц-интервью. Мы даем вам большое развернутое интервью. Победа будет за нами. Представьте, будь ласка, хто ви? Валерий Иванович Перевозчик. А кого ви представляєте? Я представляю общество, которое, так сказать, за здоровый образ жизни и которое борется за мир во всем мире. Примерно так. Спасибо. Скажите, это бачу правда, вас... что вы уже написали лист Путину с просьбой допомогти? Нет, этого я не скажу. Я ничего не писал. Але ваше ім'я возникло, якраз таки було написано в этом листе, який був опубліковано сьогодні в телеграм-каналах. Ну, это, так сказать, может быть из области фейков, но мне хотелось бы действительно сказать твердо, что мы в союзном государстве, и этого достаточно. Спасибо. Дякую вам. Ось, бачите. Бачимо, напевно, один з апошніх потенційних кандидатів, літерально перед закриттям ЦВК подав документи. Вертаємося до прихильників Миколи Статкевича. І навіть відкрито демонструють. Це навіть не то, що слід, а я б навіть сказав стяг. Каб було лепей бачно. Нагадаю, що більш за 40 чоловік на даний момент подало документи на реєстрацію ініціативних груп на вилучення своїх кандидатів, в якості кандидатів в президенти Республіки Білорусь. І ось переважна більшість з них – це акурат прихильники Миколи Статкевича, так звані кандидати протесту. Їх каля 30 чоловік. Ну, докладную колькасць асобаў, якія выказалі жаданне стаць прэзідэнтамі, кіраўнікамі Беларусі, можна даведацца, напэўна, зараз толькі на сайце ЦВК. Або праз нейкі час там з'явяцца ўжо дакладныя лічбы. Выбары, нагадаю, пройдуць. Выбары, нагадаю, пройдуць 9 жніўня гэтага году. Яны ўжо як мінімум будуць незвычайнымі не толькі праз колькасць кандыдатаў, таму што, як сказала старшыня з ЦВК Лідія Ярмошына, сітуацыя з пандэміяй, сітуацыя з каранавірусам у Беларусі абмяжуе магчымасць вядзення кампаніі, таксама магчымасць назірання за працай выбарчых камісій, шэрагу выбарчых камісій, што назіральнікі дакладна не змогуць працаваць як падчас мінулых выбараў. А вы задоволены колькостью людей? Намекаю, что гляньте, какая малая. Ще послухаем Миколу Статкевича на завершение. Наших сяброў, так само, как падтрымаць кандидатов. Але это все было за полгодины объявлено. Коли мы захочем собрать акцию, мы зберем ее. А зараз чекаємо кандидатів, які понесли заяву, потребують урешті дати їм причини, по яких їх зареєстрували. Ярмошина відмовляється. Вогли пошли. Ну и Светлана Тихановская нібито здала документи. Ви її призивали. Так, насамрэч, Светлана Тихановская, жонка блогера Тихановская, подала документы на регистрацию инициативной группы на вылучэнне сябе. И кіраўніком штабу яе якраз пазначаны яе муж, блогер Сергей Тихановский. Ось, мы, напэўна, на гэтым з вами будем паволі развітвацца. Як
ўжо анансаваў гаспадар Мікола. Это не апошняя яго акцыя. Натуральна, сачыце за нашымі трансляцыямі. Мы абавязкова усе падзеі ў Мінску будзем асвятляць таксама у іншых гарадах Беларусі. Вось, таксама на нашым сайце сачыце за ходам выбарчай кампаніі сітуацыі з каранавірусам на вашым сайце, у нашых аккаунтах, соцсетках. Паведамляйце пра навіны з вашых мясцовасцяў, пра свае навіны ў нашы тэлеграм-каналы абавязкова. Ананімнасць гарантуем, калі гэта вам неабходна. Мяне звуць Алесь Пілецкі, за камерай аператор Андрэй Рабчык, і на гэтым мы на сёння з вами развітаемся. Заставайцеся на свабодзе і беражыце сябе. Так что шанс есть. Сейчас ждем ВС обеду внимание населения и тиск участвует в этой кампании. Интрига стоит. Сейчас там пока дистанция. Так что все, ребята. Тихановский Что вы не